тое, што зараз адбываецца, гэта ці прыкмета, ці пачатак таго, што набліжаецца апакаліпсіс. Не трэба, каб тут праваслаўныя былі, не трэба, каб тут каталікі былі. Усе роўныя перад Богам, усе браты, сёстры. Хрысціянін павінен навогуле ніяк не удзельнічаць у грамадскім і палітычным жыцці. Чем сильнее возродится Беларусь, тем больше белорусов придет к кальвинистам. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць пастор Сяржук Удальёў. Евангелічна-рэфармацкая царква кальвінісцкі збор. Магістр тэалогіі. Спадар Сяржук, першае пытанне будзе пра тое, што звязвае кальвіністаў і Беларусь і беларускасць. Калі, да прыкладу, каталіцкая царква пераважна вядзе службы па-беларуску, шмат літаратуры на беларускай мове рэлігійнай, нават пэўныя святары праваслаўнай царквы таксама вядуць службы па-беларуску, а кальвіністы? Кальвіністы лічаць сябе гістарычнай канфесіяй, не толькі лічаць, з'яўляюцца гістарычнай канфесіяй, бо існуюць тут з часоў Вялікага княства Літоўскага, калі Нікалай Радзівіл Чорны, ён падтрымліваў распаўсюджванне кальвінскіх збораў тут на тэрыторыі Беларусі, у Вялікім княстве Літоўскім. І на сённяшні час, навогуле трэба сказаць, што адраджэнне рэфармацкай царквы у Беларусі, якое пачалося напрыканцы 80-х, пачатку 90-х мінулага стагоддзя, оно пачалось вось на падмурку такой нацыянальнай ідэі. Вось ёсць беларусы, і мы маем патрэбу ў тым, каб мець некую сваю нацыянальную царкву. І гэта не праваслаўе, гэта не каталіцызм. Нам бы хацелось, каб гэта вось было, як, напрыклад, у Галандыі свая царква, і вось у нас ёсць для гэтага гістарычныя падмуркі, то есть рэфармацкая царква. Зразумела, што мы не з'яўляемся такімі фанатикамі, якія кажуць, не трэба, каб тут праваслаўныя былі, не трэба, каб тут каталікі былі. 21 стагоддзе, і ўсё ж такі мы змяняемся, мы меем нейкія зносіны, ўзаемаадносіны з іншымі канфесіямі, з каталіцкай, з праваслаўнай царквой, дзесьці там сябруем са святарамі. Той же Юрый Барок, я знаёмы з ім яшчэ нават да таго, як я паехаў вучыцца там у каледж, потым у семінарыю. Таму вось неяк так. Што тычыцца беларускай мовы, то зразумела, што нашы набажэнствы яны праходзяць на беларускай мове. У нас не так шмат, зразумела, як каталікоў. Гэта некалькі такіх супольнасцяў у Менску, у Магілёве. Вось яны не зусім аднолькавыя, можа быць, не аб'яднаныя ў нейкую такую структуру адзіную. Тым не менш, мы праводзім нашы набажэнствы, менавіта Менскі збор, наш Магілёўскі збор, мы праводзім нашы набажэнствы на беларускай мове. Я прапаведую, правда, на рускім языке, на рускай мове, бо я не так дасканала ведаю беларускую мову, і шмат тэалагічных тэрмінаў, я не ведаю, як яны будуць па-беларуску, напрыклад. Я вучыўся у Кіеве, у семінарыі, і нават там, учыўшыся, я ўсю гэтую тэрміналогію чуў на рускай мове, бо вось не распрацавана беларуская тэалогія на беларускай мове. Таму прапаведую я на рускім языке, але бывае так, што я прапаведую, і потым я лаўлю сябе на думцы, што я прапаведаю на беларускай мове. Я, канешне, у гэтым у рэлігійных справах профан, вы магістр тэалогіі, вы, можам ведь, мяне паправіць. Прагучала у вас слова, што нацыянальная наша, ўсё ж таки, беларуская царква, ось менавіта
рэфармацкая, менавіта кальвіністы, а уніяты як жа? Ну, я ж сказаў, што ось думаць у нейкіх рамках 16 стагоддзя, калі ось было некае супрацьстаянне, ось гэта католікі, ось мы пратэстанты, ну, ўсё ж таки 21 век, таму ўжо не трэба заходзіць з гэтых пазіцый. Кажучы пра тое, што нам хацелось бы, каб рэфармацкая царква была такой нейкай нацыянальнай царквой, аб'ядноўваючай беларусаў. З другога боку, я разумею, што гэтага не будзе, таму што гістарычна ўсё ж такі тут былі і каталікі, былі і уніяты. Ну, кажучы пра уніятаў, чаму ўзніклі уніяты? Таму, што гэта была рэакцыя каталіцкай царквы на рэфармацыю і менавіта на распаўсюджанне кальвінізма на тэрыторыі Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. І таму трэба было неяк вось прыцягнуць праваслаўных да сябе, адцягнуць ад Масквы і прыцягнуць да сябе. Ну і з другого боку гэта вось неяк было супраць пратэстантызму, супраць рэфармацыі. Ну і трэба сказаць, што калі пачалась контррэфармацыя, я так разумею, ведаю, што было шмат святароў, якія потым сталі менавіта уніятамі. Больш таго скажу, у мяне знаёмы, ён скончыў семінарыю там, дзе я сканчваў у Кіеве, потым ён вучыўся ў Галандыі, таксама скончыў семінарыю, а сёння ён з'яўляецца святаром Украінскай праваслаўнай царквы Кіеўскага патрыархату. Ну, то есть все униаты когда-то были кальвинистами? Ну, я не ведаю, все, не все, не. Все ж таки, часть. Ну, может быть. Ощутимая часть кальвинистов. Может быть. Улічваючи то, что Кирилл Лукарец, да, знакомитый, может, кому не знакомитый, патриарх Константинопольский, Вселенскі, ён яшчэ да того часу, калі ён стаў менавіта патрыархам, ён быў накіраваным патрыархам сюды вось на тэрыторыю Рэчы Паспалітай, нейкі там канфлікт улажваць. І ён падпаў пад уплыў рэфармацыі, ён напісаў восточнае спавяданне веры. І калі ты яго чытаеш, то бачыш, што гэта спавяданне веры кальвінісцкай царквы, ну, можа, за адрозненнем нейкіх такіх пунктаў, якія ўсё ж такі адрозніваюць праваслаўную царкву ад рэфармацкай. Таму, наверное, ўсё ж такі не ўсе кальвіністы былі уніятамі. Было шмат і праваслаўных свяшчэннікаў, якія сталі уніятамі. Яшчэ одно удакладненне. Вот у вас прогучала нацыянальная наша беларуская царква. А вот увогуле па нацыянальнасці царкву ці варта і ці трэба нейкім чынам выдзяляць? Не буду казаць дзяліць, а менавіта выдзяляць. Бо мы ж усе, ну, нібыта, калі браць вот усе рэлігійныя догмы, усе роўныя перад Богом, усе браты, сёстры, незалежнасці ад колеру скуры, мовы, на якой мы гаворым, і гэтак далей. Вот ўсё ж таки патрэбна такая нацыянальная нейкая адметнасць у пэўнай нейкай рэлігійнай царквы? Гледзячы, як успрымаць вось гэта. Калі гэта ўспрымаць з пункту гледжання супрацьстаўлення сябе іншым, то, ну, зразумела, не. То есть вось мы беларусы, і вось мы рэфарматы беларускія, усе іншыя гэта дрэнна. Не, гэта, ну, неправільна. Пытанне ў чым? Вось мы тут узгадывалі каталіцкую царкву, і што значыць вось гэтае слово каталіцкая або кафалічная царква? Кафалічная царква сусветная. Гэтае слово спачатку мела іншы сэнс, чым яно мае зараз, і яно адносілось да... То есть яно супрацьстаўлялось менавіта габрэйскай царкве. Ну, як вось, быў народ Божы габрэі, Ізраіль, а потым прыйшоў Ісус, і ён зрабіў нейкую такую рэвалюцыю. Ён адкрыў Бога ўсім народам. І вось гэта кафалічная царква, яна мала сэнс, што гэта царква, якая ахоплівае ўсе народы. Яна не монанацыянальная, яна міжнацыянальная. У Святым Пісьме ёсць такое месца, там напісана пра царкву, што цары
зямлі яны прынясуць вось у гэты святы горад Іерусалім, пад якім маецца на ўвазе царква, народ Божий, прынясуць славу сваіх народаў. То есть кожны народ мее нейкую славу, культуру, сваю адметнасць, так скажем. Таму, з аднаго боку, зразумела, царква яна аб'ядноўвае ўсіх, але вось гэтая еднасць, яна не ў у аднабразі, да, а ў рознасці. То есть мы адзіныя, але мы розныя. Вось мы беларусы, мы не будзем кімсьці іншым, мы заўсёды будзем беларусамі. Я прыязджаю ў Адэсу, там ёсць на Пастэра гістарычны рэфармацкі будынак, і там царква. І вось, гэта не нядзеля, дзесьці так аўторак быў. Мы зайшлі, там вахцёр, мы кажам, можна мы тут паглядзім будынак? Да. І вось мы схадзілі, паглядзелі, назад заходзім. І я штосьці пытаю яе, она кажа, а вы з Беларусі? Я кажу, адкуль вы ведаеце? Тое, як вы размаўляеце, яно чутна. Таму мы, беларусы, ніколі не будзем рускімі, ці палякамі, ці літоўцамі. У нас заўсёды будзе свая адметнасць. І таму, калі мы прыходзім у царкву, мы ўсё роўна прыносім у яе нейкі свой элемент сваёй культуры. Таму, кажучы пра нацыянальную царкву, вось я маю менавіта гэта на ўвазе. А вот вы кажаце, адметнасць, якую народ прынясе і пакажа Богу. Скажем, там, раз, на паглядзі, боженька, якая, на ваш погляд, адметнасць беларусаў, якую яны могуць з годнасцю потым перад Богом пакласці? Гэта дзе, па якой нас пазнаюць? У тым ліку, так, да, у тым ліку. А еще? Мне здаецца, ўсё ж такі, вось гэта асноўная культура, спевы, тыя ж танцы беларускія. Яшчэ, нават вось так навскідку зараз не адкажу. Вот так вот. Вы будете прадстаўляць перад Богом беларускі народ там некалі, і скажаце, а нават і не магу, боженька, сказаць табе, якая адметнасць. Пытанне ў тым, што беларуская культура патрабуе адраджэння, сапраўды, да? Вось мы беларусы, але наколькі сапраўды беларусы усведамляюць, што яны беларусы? Колькі беларусаў размаўляюць на сваёй роднай мове? Што патрэбна беларусам? Адраджэнне. Нацыянальнае адраджэнне, каб беларусы не сароміліся сваёй беларускасці, прыязджаючы ў Маскву, не пытались стаць рускімі і пытацца вымаўляць «г» вельмі вось так як вымаўляюць яго ў Расіі. Таму ідзе працэс адраджэння, і вось я спадзяваюся, што аднойчы гэтае адраджэнне яно адбудзецца, і беларуская культура, адметнасць, яна так расквітнее, і гэта адносіцца да царквы. То есть мы спадзяемся на развіццё беларускай царквы, гэтай беларускай адметнасці ў царкве, якую калісьці мы зможам прынесці перад Богом. То есть тут очень хитрый план. Как только начнется Беларусь возрождаться, в этот самый момент все белорусы начнут интересоваться кальвинистской церковью. И чем сильнее возродится Беларусь, тем больше белорусов придет к кальвинистам. Правильно я понимаю? Добрая мара, не ведаю. Зараз тое, што адбываецца у Беларусі, можа быць, вось з тым людзям, якія прыходзяць у вашу царкву, вы заўважаеце, што ідзе менавіта ці пачынае ісці, ці віруе проста, як гэты працэс адраджэння? Ці як было, так і ёсць? Штосьці крыху адбываецца. Людзі пачынаюць больш цікавіцца гісторыі. У Магілёве гэта менш бачна, чым у Менску, але назіраючы на старонках Фейсбуку, я бачу, што ўсё ж такі людзі пачынаюць цікавіцца гісторыяй, хтосьці пытаецца пачынаць размаўляць на роднай мове, робіць першыя крокі. Я таксама калісьці рабіў гэтыя першыя крокі.
калі вось я пазнаёміўся з рэфармацкай царквой, з нашай царквой у Менску, і вось я прыехаў з Магілёва, а тут размаўляюць на беларускай мове ў царкве, набажэнства ідзе на беларускай мове. Я да гэтага спрабаваў там размаўляць на беларускай мове, калі быў маленькім хлопчыкам гадоў 14-19, мяне захоплівалі вось гэты чырвоны белы сцяг, калі ён узняўся над аблвыканкамам у Магілёве, вау, гэта быў прыгожы сцяг. Потым, калі яго знялі, мы з сябрам на нейкі такі свой пратэст, нам гадоў 19 было, мы пачалі размаўляць на беларускай мове, тыдзень там размаўлялі, на большае нас не хапіла. І вось потым я прыязджаю ў Менск, а тут у царкве размаўляюць на беларускай мове, і я пачаў спрабаваць размаўляць на беларускай мове, перашагнуць вось гэты бар'ер усведамлення, калі нам убівалі, што беларуская мова гэта калхозная мова з вёскі. І мне дапамагло перашагнуць гэты бар'ер такая думка, што я размаўляю як бы на іншаземнай мове. І я пачаў рабіць гэтыя крокі. Беларуская для вас была как так, да. другой язык, другой страны. Так, да. На жаль. Я ізноўку да, можа быць, сённяшніх падзеяў. Кажыце, а наколькі ўсё ж такі святар павінен быць, ці можа быць неяк завязаны у звычайнае жыццё і тое, што адбываецца зараз? Ці ён павінен толькі думаць пра Бога, пра ўратаванне душаў сваіх прыхажанаў і гэтак далей? Я чаму пытаюся? Скажем, актыўна неяк так выказвае сваю пазіцыю і як святара, і як грамадзяніна той же самы Барок на сваім YouTube-канале. З-за гэтага Генпракуратура ініцыявала праверку яго этого YouTube-канала. Той же самы ксёндз Касабуцкі і той же самы былы цяпер ужо прэс-сакратар праваслаўнай царквы Лепін, выказаўшыся ў Фейсбуку, мелі таксама папярэджанне ад пракуратуры. Кальвіністы, яны выказваюцца нейкім чынам па надзённым і балючым пытанням, якія зараз адбываюцца? Калі хто сочыць за інтэрнэт-прасторай, то там святары пратэстанцкія збіралі подпісы ў свой час, і наколькі я зразумеў, гэта была ініцыятыва менавіта з нашых колаў. Пастар Мінскай царквы, яна там прэсбітарыянская завецца, ён запісваў YouTube-ролікі вось на гэтую тэму супраць гвалту. Таму так, што тычыцца больш шырока тэмы, гэта складанае пытанне, на якое нельга вось так вось адказаць проста. Калі я навучаўся ў семінарыі, у нас быў курс, факультатыўны курс, які зваўся «Хрысціянін і грамадства». Выкладаў яго, першы раз я быў там, калі яшчэ не быў студэнтам, і яго выкладаў чалавек, які потым стаў сенатарам голландскага парламенту, Рул Кайпер, кажется. І потым я, калі ў Голландыі быў, сустракаўся з ім у царкве, я прапаведаваў, ён прыходзіў у нядзелю на набажэнства, ён перакладаў мне, калі вось я сядзеў у зале і ішло набажэнства, ён мне перакладаў на англійскую мову тое, што казалі на голландскім. І вось потым уже навучаюся у семінарыі, калі я зноў праходзіў гэты курс, адна з кніг, якую трэба было прачытаць, там якраз аўтар, я не памятаю аўтарам, ён пісаў падыход, які павінен быць у хрысціяніна, у зносінах хрысціяніна і грамадства. І цікавасць гэтай кнігі ў чым? Што ён разглядаў 4 падыходы к гэтаму пытанню. Вось хтосьці кажа, што хрысціянін павінен навогуле ніяк не ўдзельнічаць у грамадскім і палітычным жыцці, хтосьці наадварот. І вось 4 такіх падыходы. А потым быў 5-й падыход. І ён піша, я 5-й падыход пішу таму, што выдавец папрасіў мяне, каб я напісаў правільны падыход. Вось 4 падыходы, як бы гэта тэорыя, вось які правільны.
І ён напісаў гэты правільны падыход, але напісаў, я не ведаю правільнага падыхода. Таму гэта складанае пытанне, на якое нельга адказаць так. Можа ці не можа святар ці хрысціянін навогуле удзельнічаць у грамадскім жыцці. Але гістарычна рэфарматы ўсё ж такі лічаць, што хрысціянін павінен удзельнічаць у грамадскім жыцці. Чаму? Першае, таму што Христос запаведаваў яму быць святлом, да? А другое, таму што а як інакш? Я, як хрысціянін, з аднаго боку, я жыву у чаканні прышэсця Хрыста, другого прышэсця Хрыста. Я чакаю, што калі прыйдзе Христос, ён усталюе тут на ўсёй зямлі сваё валадарства, царства праўды, справядлівасці. І я, як хрысціянін, з'яўляюся грамадзянінам гэтага нябёснага валадарства. Але з другога боку, я з'яўляюся грамадзянін беларускай дзяржавы, у мяне ёсць свая адметнасць нацыянальная, культурная. І пытанне, а хто мой бліжні? Якое гучыць на старонках Бібліі. А чаму той беларус, які жыве побач са мной, ён не можа быць маім бліжнім? Ён і ёсць мой бліжні, а не нейкі абстрактны чалавек, які незразумела дзе жыве, якога я павінен любіць людзей. Я павінен любіць свайго бліжняга, які жыве побач са мной. І мне не ўсё роўна, што адбываецца ў маёй краіне. Я не магу інакш жыць і не заўважаць тое, што тут адбываецца. Я не ведаю, адказаў я на пытанне ці не, можаце дакладней. Можаце агучыць вашу пазіцыю пастара Сергея Удальёва па тым, што адбываецца зараз у краіне. Я чуў такое меркаванне ад святара, што тое, што зараз адбываецца, гэта ці прыкмета, ці пачатак таго, што набліжаецца апакаліпсіс. Война, вот оно, першие бойки будучай вялікай войны добра со злом. А вы як успрымаеце ўсё, што адбываецца? Мы год таму напісалі кнігу, якая называецца на рускай мове, называецца «Тайна народа Божьего». Гэта кніга напісана як каментар на кнігу «Адкрыццё апакаліпсіс» у Бібліі. І самае цікавае у тым, што гэтае слово апакаліпсіс, яно не кажа пра канец света. Слово апакаліпсіс перакладаецца як раскрыццё. Раскрыццё того, што было схавана раней. І гэтая кніга, яна раскрывае, штосьці раскрывае, да? Я уже не буду ўдавацца ў такія падрабязнасці. Але асноўная думка, якую можна сказаць, што апакаліпсіс, гэты апакаліпсіс, канец свету, да, ён адбываецца з часоў Ісуса Хрыста. То есть апошні час, калі браць ветхі габрэйскую Біблію, запавет, яны чакалі Месію. І прыйдзе апошні час і прыйдзе Месія. І калі Христос прыйшоў, у тэалогіі ёсць раздзел, які завецца вучэнне аб апошніх днях, эсхаталогія. І яна пачынаецца з таго, што эсхаталогія пачалась, калі Христос прыйшоў на зямлю і памёр. Да? Таму гісторыя цыклічна, і ўсё тое, што ў ёй адбываецца, яно адбываецца цыклічна. І Біблія, яна, здаецца, ўсё ж такі не кажа пра прыкметы, што вось гэта з'яўляецца прыкметамі набліжэння канца света. Людзі чытаюць Біблію, і яны кажуць, будуць войны, катастрофы, але Біблія піша, войны, катастрофы, гэта ўсё толькі пачатак балезняў. То есть, а калі прыйдзе Христос, ніхто не ведае. То есть няма ніякіх прыкметаў. Таму я думаю, што не трэба шукаць, то есть з першага хрысціянін заўсёды павінен быць гатовы да прышэсця Хрыста, каб даць адказ перад ім. А па-другое, не трэба шукаць нейкія азнакі таго, што менавіта гэта кажа, што
хутка канец света. Не, мне здаецца, не. Гэта просто вось нейкія падзеі, якія адбываюцца ў нашай краіне. Гэта цяжкі час для нашай краіны, але для другіх краін, можа, яны не такія цяжкія. Я по-іншаму задам пытанне. Вот сапраўдны святар, скажем так. Скажите, вот приходит там человек до вас, ваш, и пытается, вот что мне, вот на споведь, до прикладу, я пайшоў на акцию ў нядзелю, мирную акцию, быў затрыманы, збіты, з мяне здзекаваліся, мяне катавалі, мяне асудзілі беспадстаўна, і гэтак далей. Што мне рабіць? Вот у мяне гнеў у душы. Бог кажа прабачыць, падставіць шаку, а я не магу. Вот ваша парада. Ну, я не лічу ось тое, што напісана падставу права шаку, што гэта правільнае тлумачэнне гэтага тэксту. Ёсць, як, напрыклад, і вока за вока, так? То есть хтосьці лічыць, што вока за вока гэта штосьці такое дрэннае, страшнае, але сапраўды, калі чытаеш ветхі запавет, запаведь вока за вока гэта была запаведь пра праўду, справядлівасць. То есть аднаўленне справядлівасці. І калі чалавек пацярпеў, ён мае права на аднаўленне справядлівасці. Калі напісана падстаў другую шаку, гэта размова ідзе пра мае зносіны з маім братам у царкве. То есть я павінен любіць свайго брата, не гледзячы на тое, што ён не зусім прыемны чалавек. З другога боку, можа, і я не зусім прыемны чалавек для яго, і таму мы часам можам штосьці зрабіць такое, што для гэтага чалавека ось прынесе пагарду такую. Непрыемна мне, ось тое, што зрабіў, мне непрыемна, і ён адвярнецца ад мяне, не хоча размаўляць, і ці наадварот, ён штосьці мне зрабіў, я скажу, все, я не буду з табой хадзіць у адну царкву, одно набажэнства, таму ось тут ёсць запаведь, ты все ж таки прабач яго. То есть, але для чаго? Чаму я павінен яго прабачыць? То есть я не павінен яго прабачыць так, каб ён і надалей працягваў рабіць тое, што ён робіць. То есть я павінен зрабіць усё для таго, каб ён перастаў рабіць неправільныя рэчы. Ну, а што тычыцца грамадскай супольнасці і нашых зносін у іх, то павінна быць справядлівасць. То есть калі штосьці ў дачыненні... Вока за вока. Добрым разуменне гэтага слова. Да. То есть калі чалавек зрабіў зло, ён павінен панесці адказнасць у адпаведнасці з грамадзянскім законам. То есть у краіне існуе там грамадзянскі кодекс, уголовны кодекс, і калі ён зрабіў преступленне, да, то ён павінен панесці адказнасць. То есть не тое, што ён прыйшоў у суд, яму кажуць, мы цябе прабачаем, а ён забіў чалавека, добра, пойду дальше забіваць. А вот у кальвинистов есть какая-нибудь процедура исключения из церкви за какие-нибудь особо тяжкие грехи? Так, да. А за что? У Святым Пісьме ёсць такі тэрмін, ось у Новым запавеце нам напісана грэх, які вядзе да смерці. І сярод евангельскіх вернікаў яны кажуць, што ж это за грэх такі, які вядзе да смерці? На самой справе гэта адсыл да старога запавету. То есть гэта грахі, за якія ў старым запавеце людзей забівалі камянямі, да? Пералюбства, там, забойства. Вось былі грахі, якія, ты вось украў у суседа аўцу, да? Ты павінен аддаць яму аўцу. Да? Можа, яшчэ 2. Але калі ты забіў чалавека, то закон казаў смерць за смерць, вока за вока, да? Смерць за смерць. І вось грахі, якія карались пабіццём камянямі, яны у Новым запавеце ніхто не пабівае нікога камянямі. Але вось менавіта гэтыя грахі, яны з'яўляюцца тымі грахамі, якія вядуць да смерці. То есть яны ж не дарма называюцца смяротныя грахі. Так. Зрабіў, значыць, смерць табе.
Ну, у адпаведнасці грамадзянскім законам, так, да. Калі чалавек забіў, ну, у нас, калі чалавек робіць пералюб, да, ён, грамадзянскі закон яго не расстрэльвае, да, не кажа, яго трэба расстраляць. А царква яго просто адлучае. Але, ўсё ж таки... То есть, вот, извините, я перебью. То есть, если, допустим, человек, который причастен к насилию, то есть, и все об этом знают, и доказано, что я в самом деле причастен к насилию, и если я являюсь прихожанином кальвинистской церкви, то вот как церковь, меня, в общем, не пустят в церковь после этого. Не. Яго не дапусцяць да вячэры спадаровай. То есть, ён можа прыходзіць на набажэнства, ніхто не закрывае перад ім дзверы, але вось ён не мае права на ўдзел у таямніцы вячэры Христовой. То есть он не будет причащаться вместе со всеми? Да, да. И как долго это будет продолжаться? Гэта залежыць ад того, ну, ад яго ўправлення. То есть мэта царкоўнай дысцыпліны не ў тым, каб просто наказаць, а ў тым, каб ён змяніўся, змяніў сваё адношанне да того, што ён зрабіў. А у вас, как у пастора, был такой опыт, когда вы применяли такое? Так. А можете рассказать? Или... Ну, гэта... Ну, так вот, без имен, без... Гэта быў маладыя людзі былі, два чалавекі. Яны, ну, ось яны працяглы час штосьці рабілі не так. Ну, і апошні раз яны ўкралі грошы у сваякоў, якія таксама ходзяць у царкву, і менавіта мы, паразмаўляўшы з імі, ось, на пэўны час прынялі вось гэтыя царкоўныя меры недапушчэння да вячэры Христовай. Адзін з іх справіўся, а другі, яны сям'ёй пераехалі ў Маскву. І, на жаль, маці, ну, яны пішуць, і калі прыязджаюць, яны кажуць, што ён не толькі ў царкву не ходзе, а сімпатызуе сатанізму. Таму да гэтага часу мы яго не аднавілі ў членстве ў царкве, а ось другі хлопчык, ну, ён адноўлены быў. Слухай, але як вот прагучала? Адзін выправіўся, а другі з'ехаў у Маскву. И перешел в сатанизм. З'ехалі яны па эканамічных меркаваннях, таму што, ну, цяжка было фінансава, і таму, паколькі ў бацькі там ёсць сувязі ў Маскве, яны ўсёй сям'ёй паехалі туды працаваць, і менавіта з гэтых меркаванняў. Ну, і паколькі у сына тут таксама былі складанасці там у паводзінах, яны вырашылі яго таксама звесці, каб вось ад тых сяброў, з якімі ён сябраваў, крыху. Спадар Сяжук, вот гэтае ўдакладненне ўжо не трэба было казаць. Ведаеце, як гучыць як пагроза, не выправішся, поедешь у Москву и станешь сатанистом. Ну, уже не придумаешь. Слушайте, а здесь вот на территории Республики Беларусь как много зданий, храмов, которые раньше принадлежали кальвинистам? Ну, не так шмат іх засталось. У Заслаўі гістарычны храм, які зараз належыць Беларускай праваслаўнай царкве Маскоўскага патрыархату. Дзесьці, зараз не памятаю, у Смаргоне, там каталіцкі храм, але гэтыя храмы будавались менавіта як рэфармацкія храмы. І больш гэта дзесьці там руіны альбо пару камянёў застались дзесьці ляжаць у Слуцку, там ось пару камянёў дзесьці на горцы. То есть почти ничего не осталось. Так, на жаль, так. І ўсё ж таки, вяртаючись, у Заслаўі у свой час, калі там яшчэ быў музей, Менская царква звярталась у гарвыканкам да дзяржавы, каб ім аддалі вось гэты будынак у Заслаўі. Але ім адмовілі, а ў хуткім часе перадалі праваслаўнай царкве. Калі зменіцца ў краіне там рэжым, улада і гэтак далей, вот перамогуць тыя каштоўнасці, за якія зараз людзі выходзяць на вуліцы. Якой вы бачыце будучыню кальвінісцкай царквы, ролю кальвінісцкай царквы? Ну, я, наверное, все ж таки не настойваю на тым, што рэфармацыйская царква, яна павінна стаць адзінай тут у краіне. У нас все ж таки светская дзяржава, да?
і царква, яна не з'яўляецца дзяржаўнай, і розныя канфесіі, яны павінны мець роўнае становішча перад дзяржавай. На жаль, не так, як зараз, калі у нас у законе прапісана галавуючая роль праваслаўнай царквы, узгадваецца каталіцкая царква, і штосьці там узгадваецца пра лютэранскую царкву, якая ўсё ж такі не мела такога ўплыву на гісторыю Беларусі, а пра рэфармацкую царкву нічога не ўзгадваецца. І вось нават вось гэтае ўзгадванне, яно не зусім правільнае, бо павінна быць роўнасць усіх канфесій перад законам. Таму, кажучы пра ролю рэфармацкай царквы, гэта роля залежыць толькі ад нас, наколькі мы здольныя працаваць з людзьмі, насколькі мы здольныя адлюстроўваць у сабе вобраз Ісуса Хрыста і несць сапраўды Евангелле сваім жыццём. Калі мы не здольныя гэта зрабіць, і гэта зробіць хтосьці іншы, таму так і быць. На пачатку самай нашай размовы ў адной з вашых прамоў прагучала ўсё ж такі такая фраза «нацыянальная ідэя» ў звязку з рэфармацкай царквой. Так на сёння якую нацыянальную ідэю нясе рэфармацкая царква, з якой ідзе да беларусаў? Ну і ввогуле, можа быць, скажаце менавіта сваю нацыянальную ідэю пастора Сержука Удальёва. Ну, глядзіце, калі мы кажам пра 16 стагоддзе і рэфармацыю, то есть, што такое рэфармацкая царква? Ні ў кого не было ідэі зрабіць нейкую новую царкву. А вось давайте мы што-небудзь зробім новае. Была ідэя рэфарматараў рэфармаваць царкву, то есть менавіта каталіцкую царкву. Паколькі каталіцкая царква 16 стагоддзя, яна далёка, не тая, як выглядае каталіцкая царква зараз. І гэта была іншая царква, у якой шмат святароў, якія яны Біблію ніколі не чыталі. Людзі станавіліся святарамі за грошы. Пра Евангелие ніхто не чуў. І мэтай рэфармацыі было адраджэнне, то есть вяртанне царквы да вытокаў. Прынесці людзям Евангелие, прынесці людзям Хрыста. Зараз мы назіраем іншае становішча. Каталіцкая царква пасля Другога Ватыканскага сабору, яна дазволіла сваім вернікам чытаць Новы Запавет. Разумееце? Пачатак 20-го стагоддзя каталіцкая царква не дазваляла вернікам чытаць Новы Запавет. А потым, пасля Другога Ватыканскага сабору гэта можна. І з тых часоў каталіцкая царква моцна змянілась. Я прыходжу ў каталіцкую царкву, там чытаецца Евангелие, таму ўжо няма такого адрознення паміж рэфарматамі і каталікамі. Яно там такое мелкае тэалагічныя нейкія споры, якія, гэта цяжка можа зразумець, да? Таму, кажучы пра тое, што якая наша нацыянальная ідэя, то есть пранесці Евангелие і нормы хрысціянскай маралі ў штодзённае жыццё беларусаў. Што адбылося ў 16 стагоддзі, калі там Нікалай Радзівіл Чорны і іншыя пачалі чытаць Евангелие. Яны ўбачылі, калі чалавек сапраўды пачынае чытаць Евангелие, ён часцей за ўсё бачыць, што штосьці мне трэба змяніць у маім жыцці, так, да? То есть мне трэба пачаць любіць чалавека, які побач са мной, майго блізкага, да? Менавіта гэта ідэі рэфармацыі, то есть пранесці Евангелие у жыццё нашага грамадства. Мог гэта спыніць гвалт, мог гэта спыніць нейкія дрэнныя рэчы, якія могуць рабіць людзі, там, не краць, не забіваць, да? Пра гэта.
Ну, вось такая нацыянальная ідэя ад пастара Сержука Удальёва. На памяць пра нашу размову Дзякуй, падаруначак дзякуй. ад праграмы «Ідэя Х», Дзякуй. Еўрарадыё, крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай». Так што чытайце Евангелие, Новы Запавет і все гэтыя нормы прыводзьце ў сваё штодзённае жыццё. Калісьці Христос, ось перад тым, як узысці на крыж, ён, звяртаючись до сваіх вучняў, сказаў: нічога не бойцесь, верьте ў Бога і ў мяне верьте. Вось не толькі чытайце Евангелие, але верьте ў Бога і верьте ў Христа. А потым уже, калі нема веры ў Бога і ў Христа, то можна быць добрым чалавекам, але ўсё ж таки гэтага недастаткова. Не бойцеся. Сяржук Удальёў, Максім Гарыноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.